Неверагодная мягкасць і плыўнасць рухаў, рамантызм, пластыка і пачуццёвасць. Менавіта такія рысы характэрныя зуку. Радзімай так званага танца кахання лічыць Рыа-дэ-Жанэйра. Дарэчы, тут зук набыў сваю папулярнасць дзякуючы эффектным тэатралізаваным прадстаўленням. Это бразильский танец, да? Получается, что изначально в Бразилии была популярна ламбада, но потом она пошла на спад, и постепенно придумали вот новый танец, который распространился по всему миру. И сейчас его танцуют во многих странах. Каб падтрымаць танцораў з іншых краін, хоць і на адлегласці, берасцейцы выйшлі на галоўную пешаходную вуліцу горада. У акцыі, якая аб'ядноўвае краіны і культуры прыгожым і пяшчотным танцам, Брэст удзельнічае ў 5-й раз. Гэты танец – своеасаблівы дыялог паміж партнёрамі, які дазваляе перадаць велізарны спектр эмоцый. Але каб дасягнуць станоўчага выніку, неабходна цярпенне і мноства трэніровак. Так, Вероніка і Александр займаюцца танцамі ўжо 2 гады. Я услышала на радио как-то о существовании клуба «Брестер Дэнс». Мне стало интересно, но я сначала не смогла прийти. Прошло месяца 3, я пришла, и с первого занятия поняла, что больше я отсюда не уйду. То есть я поняла, что это мое. Да, меня силой притянули, но я уйти не смог уже по своей воле. З гэтым і не паспрачаешся. Танцы на самой справе зацягваюць. Набудзе зук папулярнасць у горадзе ці не, залежыць ад саміх берасцейцаў, было б жаданне. Акрамя Брэста, традыцыйны флэшмоб пройдзе ў больш чым 100 гарадах свету. Анастасія Кудзіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».